Хадзіце, паклонімся Богу, укленчым перад Панам, які нас стварыў, бо Ён Пан Бог наш. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амин. Ласка Пана нашага Ісуса Христа і любоў Бога Айца і єднасць Духа Святога нехай будуть з усімі вами. И с Духом Твоим. Усіх шчыра вітаю. Маем пятую звычайную нядзелю. Ужо неўзабаве праз 1,5 тыдні распачнецца Вялікі пост, духоўная і цялесная падрыхтоўка да ўрачыстасці, найгалоўнейшай для кожнага хрысціяніна з мёртвых паўстання нашага збаўцы Езуса Хрыста. Дарагія, падчас гэтай святой імшы будзем маліцца ў наступнай інтэнцыі. Просім Божай ласкі, апекі на свяцейшай Панны Марыі і слугі Божага Айца Фабіяна, хутчэйшага выздараўлення для Ядвігі Русецкай. Каб гэтая ахвяра, якую складаем Богу, была яму даспадобы, каб малітвы нашыя былі яму мілымі, мы са шчырым пакаяннем перапросім Бога за свае грахі, слабасці, за свае недасканаласці, за ўсе тыя знявагі, якія мы свядома альбо несвядома робім, чынім у адрас Бога ці нашых бліжніх. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, Что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком і занядбанням. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помолиться за мяне да Пана Бога нашага. Нехай змилуется над нами Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся
Помолимся. Боже, добрый Ойча, аховай заўсёды сям'ю Твоих верных, отуляй нас своею опекой, бо усю надею мы ускладаем на небесную ласку, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, які с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги Йова. Так говорив Йов, кажучи: «Хіба життя чоловіка на землі не нагадує змагання, а дні ягоные дзён найміта? Як нявольник прагне ценю, і як найміт прагне платы сваёй, так я атрымаў спадчыну месяцы марнасці і ночы пакутаў, адведзены мне. Калі я кладуся, кажу: калі ж я ўстану? Але вечар працягваецца, і я непакоюся аж да світання. Дні мае хутчэйшыя за ткацкі чаўнок, яны мінаюць, не пакідаючы надзеі. Помні, што жыццё маё — гэта вецер, і вочы мае не ўбачаць больш шчасця». Это Слово Божие. Пане, Ты лечишь зломанное сердце. Пане, Ты лечишь зломанное сердце. Хвалите Пана, бо приємно прославлять Бога нашого, бо приємно співать Йому пісню хвали. Пан будує Єрусалим, збирає вигнанників Ізраїля. Пане, Ти лечиш зламане серце. Он лечить зламане серце і перев'язує їх рани. Он подлічує кількість зорок і кожною називає по імені. Пане, Ти лечиш зламане серце. Великий наш Пан и великая моць Ягоная, и мудрость Ягоная невымерная. Покорных Пан подымает, а безбожных понижает до земли. Пане, Ты лечиш зламане серце. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Браты, калі я абвяшчаю Евангелие, то мне няма чым хваліцца, бо абавязак гэты ускладзены на мяне. І гора мне, калі я не абвяшчаю Евангелля, бо калі раблю гэта з уласнай волі, атрымліваю ўзнагароду, а калі супраць волі, то выконваю даручаны абавязак. Якая ж моя ўзнагарода? Каб бескарысліва прапаведаючы Евангелле, я даносіў навіну пра Хрыста, не карыстаючыся маёй уладаю у Евангеллі, таму што, будучы вольным ад усіх, я стаў нявольнікам усіх, каб здабыць яшчэ больш. Для нядужых я быў як нядужы, каб здабыць нядужых. Для ўсіх я стаў усім, каб любою цаною збавіць некага. Раблю ж гэта
дзеля Евангелия, каб стаць яго саўдзельнікам. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Иисус взял на себе нашу слабость и вылечил хворобы. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан за вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Марка. Хвала Тобі, Пане. У той час Езус, вышаўшы з сінагогі, прыйшоў з Якубам і Янам у дом Сымона і Андрэя. Цешча ж Сымона ляжала ў гарачцы. І адразу сказалі Езусу пра яе. Ён падышоў, узяўшы яе за руку, падняў яе, і прайшла ў яе гарачка. І жанчына пачала служыць ім. Калі ж настаў вечар, і калі зайшло сонца, прыносілі да яго ўсіх нядужых і немачных і апанаваных злымі духамі. А ўвесь горад сабраўся перад дзвярымі ягонымі. Ён жа аздараўляў, якія цярпелі на розныя хваробы, і выгнаў многіх злых духаў, не дазваляў злым духам казаць, што яны ведалі яго. А раніцою, устаўшы вельмі рана, выйшаў і пайшоў у пустыннае месца, і там маліўся. Сымон і тыя, хто быў разам з імі, пайшлі да яго, і калі знайшлі яго, сказалі яму: «Усе шукаюць цябе». Ён адказаў ім: «Пойдзем куды-небудзь у бліжэйшыя мястэчкі, каб і там прапаведаваць, бо я дзеля гэтага прыйшоў». І прапаведаваў ён у сінагогах іхніх па ўсёй Галілеі і выганяў злых духаў. Гэта словы Пана. Хвала Тобі, Христе. Няхай словы Святого Євангелія змыюць правіны нашыя. Амен. Дарагія браты і сёстры, у сённяшнім Євангеліі бачым служэнне нашага збаўцы Езуса Христа. Ну і Христос сам часта казаў, што ён прыйшоў не для таго, каб яму служылі, але для таго, каб служыць іншым. І сапраўды прапаведае ён Божую навуку, аздараўляе хворых, як толькі што мы чыталі, і не застаецца на адным месцы, але ходзіць па ўсёй зямлі, дзе жывуць габрэі, і заклікае увесь гэты люд да навяртання і пакаяння. Ну, бачым, колькі людзей прыходзіць, каб атрымаць здароўе цела да яго. Немачныя, чытаем гэта ў Евангеліі, бачым, але больш важнейшым з'яўляецца, канешне, аздаравіцца духоўна. Пазбавіцца ад розных духоўных хваробаў. Гэта часта засмучае Езуса, і ён не аднойчы казаў людзям, што яны прыходзяць да яго толькі таму, што бачылі цуды, а важнейшае, канешне ж, усё ж такі гэта духоўнае аздараўленне, каб любоў ззяла ў сэрцах людзей і да Бога, і да бліжняга, каб жылі паводле тых запаведзяў, што вядуць нас да збаўлення, што вядуць нас у кірунку Божага валадарства. Дарагія, і ў нашыя часы таксама людзі, якія ходзяць у храм Божий, у касцёл, ходзяць, ездзяць на розныя паломніцтвы, пілігрымкі. Найчасцей просяць у Бога рэчаў такіх відочных, больш паўсюдзённых, такіх больш, можа, матэрыяльных.
Ну, што яны просяць? Што мы просім часта ў Бога, калі ходзім у касцёл? Здароўе. Сёння таксама інтэнцыя аб здароўі. Для сябе, для блізкіх, якіх любім. Вось. Просім таксама, каб Бог дапамог вырашыць нейкія вельмі складаныя справы ў нашым жыцці, нейкія праблемы. Ну, сустракаемся часамі і на працы, і ў асабістым жыцці, нейкія такія праблемы, якія здаюцца нам невырашальнымі. Просім дапамогі ў Бога. Ну і таксама просяць нейкіх матэрыяльных дабротаў, каб набыць новы дом, напрыклад. Ну, жыве радзіна, сям'я ў такіх сціснёных умовах, ужо там не памяшчаюцца, злыя умовы. Ну, нічога кепскага няма, як просяць у Бога, каб дапамог ім вырашыць эту праблему, каб купіць, можа, новы дом, назбіраць грошай, новую кватэру. Ну і таксама іншыя матэрыяльныя рэчы. Ну і гэта натуральна, гэта таксама патрэбна. Бог ведае, што мы не толькі духоўныя, хоць мы заўсёды падкрэсліваем, што чалавек гэта перадусім духоўная істота, у якой духоўная патрэба павінна пераўвышаць патрэбы матэрыяльныя. Але Божанька ведае таксама, што мы маем цела, якое трэба і сагрэць, адзенне нейкае купіць, і падтрымаць сілы, здароўе, каб ежу нейкую купіць, каб хапала нам на штодзень хлеба. Вось. Але, канешне, дарагія, важна не забываць прасіць Бога таксама, каб вылечыў нас ад духоўнай нашай немачы, ад розных духоўных хваробаў. Ну, кожны з нас мае нейкія слабасці, як мы кажам, схільнасці да аднаго граху, да іншага граху, альбо, як мы часамі па-рускі кажам, страсці. То есть грэх нешта кепскае зрабіў, перапрасіў, а страсць – это ўжо нейкая схільнасць да канкрэтнага граху, якая нас цягне, і мы павінны супраціўляцца. Вось, ну, ад зайздрасці, ад сквапнасці, ад розных схільнасцяў да пляткарства, напрыклад, раздражальнасці. Часамі ёсць людзі, якім усё кепска, усё раздражняе, усё перашкаджае. Вось, гнев это выклікае. Часамі людзі такія становяцца, што к ім не дапысці, такія як ёжыкі, ўсё фыркаюць і коляцца. Ну і не забываем, канешне, таксама ў сваіх малітвах, калі звяртаемся да Бога, дзякаваць за тое, што ўжо маем. Нам здаецца, што гэта як парадкі, мы не заўважаем часамі, як нешта набылі, як нешта нам удалося, нешта тое, што прасілі, атрымалі, забываем, як належнае. Гэта прымаем, забываем часамі Богу падзякаваць за гэтую ласку, за гэтую дапамогу ад Яго. Дарагія, кожны з нас пакліканы да святасці. Таму, канешне, просім Божай дапамогі. Самі мы святасці дасягнуць не можам. Без Божай ласкі, благадаці па-рускі, без Яго дапамогі, без духоўных сілаў, якія Ён нам дае, але з Божай дапамогай усё магчыма. Просім гэтай ласкі, просім, каб Бог нам дапамагаў у нашых духоўных змаганнях. Ну і таксама стараемся даваць такі дастойны прыклад жыцця іншым людзям, якія не ведаюць Бога, якія зацікаўлены выключна, зацыклены выключна на сябе, зацікаўлены ў сваіх уласных дабротах, а на іншых людзей так наплюваць. Такіх людзей, на жаль, вельмі шмат. Они толькі над матэрыяльным трасуцца і гэтак далей. І шмат. Тут яшчэ у заходняй Беларусі, дзе было пакаленне, якое пераказвала веру, вучыла моладзь запаведзям Божым, што такое хорошо, а што такое плохо нас па-хрысціянску. То тут яшчэ больш-менш гэта захавалася, хаця бы тыя, хто ходзяць у святыню, у касцёл, гэта адчуваецца і культура людзей, і адносіны да іншага. А як я працаваў на ўсходзе, у Сянно, у Шклове, там вялікая колькасць людзей увогуле, як пачынаеш ім нешта пра Бога расказваць, яны не разумеюць, што гэта такое, а як гэта? Што это за мудрасць? Прападзеш, як там не адкажаш помстай на нейкае зло, то ты ж загінеш. Ну, каб некаторыя кажуць,
там, каб мець у жыцці шчасце, трэба красці, красці, красці. Там, ну, тыя, хто ў калхозах работаюць, яшчэ там недзе, усё ж такое. Вось. І калі ім апавядаеш, от, трэба ў касцёл прыйсці, памаліцца, запаведзі Божыя, якія вучаць нас толькі добраму. Не крадзі, не забівай, шануй кожную асобу. Ну, і яны там на ўсходзе часамі людзі, ну, адна жанчына, яка ўжо пажылая, сталага ўзросту, казала, ну так, мяне крысцілі ў касцёле, я там уже там аднойчы была ў касцёле, а што я цяпер буду хадзіць, што мне гэта дасць? Ці мне здароўе прыбавіцца, ці мая пенсія павысіцца, як буду хадзіць у касцёл? Ну і цяжка такіх людзей, якія зацыклены толькі на матэрыяльным, нечым пераканаць у тым, што ёсць нешта духоўнае, ёсць нешта вечнае. Ну і вось мы таксама павінны, дарагія, праз, ну, не словамі, менш гаварыць, часта я гэта паўтараю, сваім жыццём, сваёю любоўю, сваёю дабрынёю, сваімі адносінамі, ну, старацца, можа, даць добры прыклад для такіх людзей, каб і ў них нешта ў сэрцы узварухнулася. Я такіх людзей таксама ведаю ў Мінску, людзі, якія жылі паўжыцця без Бога, былі як, абы як, нарэшце прыйшлі да гэтага асэнсавання, сталі хадзіць у храм Божы, і ўсё змянілася ў іх. І малітва на штодзень з'явілася, і адносіны да іншых людзей таксама змяніліся, у сям'і трошачку ўсё больш-менш наладзілася. Таму, канешне, як сёння чуем словы апостола Паўла у другім чытанні, які кажа, што абвяшчаць Евангелія гэта для яго радасць, а не абвяшчаць Евангелія для яго гэта гора. І мы павінны абвяшчаць Евангелія сваім жыццём, сваімі паводзінамі, сваім захаваннем. Дарагія, не стамляемся абвяшчаць любоў Божую праз сваё жыццё пабожнае і напоўненае дабрынёю да кожнага іншага чалавека. Амин. Дорогие, давайте разом услых вызнаем нашу святую, христианскую, збаўчую, апостольскую, католицкую веру. Веру у одиного Бога. Отца всемогутного, Створителя неба и земли, всего башного и небашного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Отца народженного, перед усими веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносутного Отцу, праз якого все сталось. И Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии, и стався человеком, укрыжованы так само за нас, при Понским Пилате, был замучены и похованы, и на третий день воскрес и узошел на небо, сидеть праворуч Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и Его владарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом за Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католицкий и апостольский костел, вызнаю один и хрост для отпущения грехов. Адораныя надзеі вечнага жыцця, узнясём нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця усіх людзей. Молимся за святы касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Молимся за тых, хто кіруе народамі,
каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Молімся за моладзь, якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць лепш пазнаць Хрыста. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся за тых, хто знаходзіцца ў залежнасці ад розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Молімся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях да вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Помолимся за памерлага Григория ў 30-й дзень пасля яго смерці, каб добры Бог адарыў яго вечным святлом і прыняў у валадарства нябеснае. Цябе просім. Таксама молимся за памерлых рымашэўскага Франца, Баліслава і Рэгіну, каб абмытыя крывёю Хрыста таксама былі далучаныя да супольнасці ягоных святых. Цябе просім. Молимся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, просім Божай ласкі, апекі на свяцейшай Панны Марыі, апекі слугі Божага айца Фабіяна, ласкі хутчэйшага выздараўлення для русецкай Ядвігі. Цябе просім. Просім Тебе, Пане, выслухай нашыя просьбы і ўчыні, каб мы умелі прыняць Твою дапамогу і дзякаваць Табе, праз Хрыста, Пана нашага. Ночі я дари прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей Бога просим, одари любовью, хай душа Тобой живет. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить по воле слов Твоих. Без Тебя мы пыл мизерный, марный, в темры без Тебя блукаем, шлях нам освяти. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие, могутность вечно как хвалить. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Ай, Пан Бог, прийми ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костюлу святому. Пане наш Боже, Ты стварыў хлеб і віно, каб яны падтрымлівалі нашае зямное жыццё. Учыні, каб яны сталі для нас таксама сакраментам, які дае жыццё вечнае, праз Хрыста Пана нашага. Пан з вами, Духом Твоїм, у гору серцы. з
просім їх до Пана. Падзякуем пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды табе складалі падзяку, пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ад цябе паходзіць усё, што ёсць на свеце, і па тваім слове змяняюцца поры года. Ты стварыў чалавека на сваё падабенства і падпарадкаваў яму гэты дзівосны сусвет і ўсё, што яго напаўняе, каб ад твайго імя людзі панавалі над усім стварэннем і праслаўлялі цябе ў тваіх справах праз Хрыста Пана нашага. Таму з усімі анёламі мы цябе праслаўляем, з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хозанна на вышинях, благословенный той, кто приходит в имя Пана. Хозанна на вышинях. Сапраўды Божа, ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў себе на мукі, узяў хлеб і падзяку табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это вялікая таямніца веры. Обрящает смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра брату і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзею на васкрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці, з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыі, со святым Юзафам і абраннікам, со святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста.
Раз Христа с Христом и у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, праз усі веки вечные. Молимся до Отца Небесного, так як нас навучив Єсус Христос. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были заусёды вольные от граху и захованные от усілякого неспокою. Чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего, Иисуса Христа. Вот Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавы, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана, нехай заусёды будет с вами. Дорогие, передайте один одному знак супокою. Спокой нам усім. Спокой нам. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie грехи світу, змилуйся над нами. Baranku Boży, jaki bierzesz na siebie грехи світу, змилуйся над нами. Baranku Божий, який береш на себе грехи світу, подаруй нам супокоєм. Вось баранага Божий, вось той, кто бярэ на сябе грахи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Але скажи только слово, будьте оздоровлены душа. Хліб
земля тебе, Пане, прославляет. Вся земля тебе, Пане, прославляет. Вся земля тебе, Пане, прославляет. Хвалы полный увесь свет. Славный, славный, славный Господь, со свету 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 Так хочу спевать я за анёлами песню гучную и пригожую. Так хочу спевать я за анёлами песню гучную и пригожую. Благословленные засмученные, усутешенные будуть. Благословленные голодные и прагнучие правды, бо яны насыченные будуть. Молимся, милосердный Боже, Ты дозволяешь нам споживать один хлеб, эўхарыстычны, и пить з одного келиха. Просим Тебе, да поможи нам жить так, каб мы, з'яднаныя ў Христе, з радостью служили справе збаўлення свету, праз Христа Пана нашага. Присядьте на хвилиночку, объявы на наступный тиждень. Распачынаем пяты звычайны тыдзень. Заўтра, 5 лютага, панядзелак, успамінаем святую Агату, панну і мученіцу. Ну, напэўна, все ведаем, што ў гэты дзень асвячаецца вада і хлеб святой Агаты. Калі ласка, прымайце ўдзел у святой Эўхарыстыі, у літургіі, прыносьце з сабой ваду і хлеб для благаслаўлення. 6 лютага, аўторак, успамін святога Паўла Мікі і паплечнікаў, мученікаў Японіі. 10 лютага ў суботу успамін святой схалястыкі, панны. 11 лютага на свяцейшай панны Марыі з Люрд, наступная нядзеля. Імша ў касцёле на наступным тыдні будзе так, расклад набажэнстваў. Панядзелак, серада і чацвер о 9 гадзіне раніцы, о 9 гадзіне і 18, две імшы раніцаю і вечарам. 6 лютага у аўторак, 10 гадавіна з дня смерці ксяндза Ярослава Зарацкага, былога пробашча тут у Столбцах, які распачынаў адраджэнне рэлігійнага жыцця у вашым горадзе. Ну, таксама, канешне, наш абавязак успомніць і памаліцца за яго душу. Запрашаем на супольную молитву о 17 гадзіне і імшу о 18 гадзіне. Святая імша у пятніцу о 9 гадзіне раніцы, у суботу таксама о 9 гадзіне раніцы і вечарам о 19 гадзіне увечар. У нядзелю святая імша, як звычайна, 11 і 18 гадзіна. У Адцэдзе о 9 гадзіне раніцы, у Новым Свержне о 13 гадзіне, у Жацераве о 16 гадзіне. Ну і таксама у панядзелак 5 лютага святой Агаты імша святая будзе таксама у Новым Свержне. Ну так чуў, што, здаецца, тут не напісана, але хтосьці мне казаў, што о 17 гадзіне, в 5 вечера. Ксёндз пробашч, ксёндз Ігар,
выказвае шчырую удзячнасць за ахвяраванні на будаўніцтва касцёла. Будзем укладываць плітку на лесвіцы на хоры і таксама плінтусы. Прыносьце, калі ласка, мінулагоднюю вярбу для спальвання да 11 лютага уключна. Ну, ведаем, што з мінулагодняй вярбы гэты попел потым мы пасыпаем на головы у папельцовую сераду падчас распачацця Вялікага посту гэтым попелам. Таксама сёння нашы юныя акцёры з каляднай сцэнкай паехалі ў пансіянат для інвалідаў і састарэлых. Дзякуй парафіянам за выпечку і цукеркі для нямоглых людзей. Вельмі пахвальна, дарагія, што не забываеце, што парафія настолькі актыўная, што прыязджаеце ў госці, ведаю, што і для з асаблівасцю развіцця таксама наведвалі людзей, альбо, як кажуць, дзяцей, бо яны ўсё жыццё як дзеці. І ў Мікалаіўшчыну, здаецца, ездзілі. Ну, проста прыгожа. Нават сталічныя мінскія парафіі не могуць пахваліцца такой актыўнасцю, асабліва ў справах дабрыні і міласэрнасці. Хай Божанька благаслаўляе і ўзнагароджвае ўсіх, хто прычыніўся да такой радаснай падзеі. У ларку можна набыць часопісы «Наша вера», іншую каталіцкую літаратуру, грамнічныя свечкі, хто не змог прыйсці на імшу святую 2 лютага, лампады, укладышы ў лампады, магніцікі з выявай касцёла. Ёсць яшчэ некалькі календароў, хто не паспеў купіць раней, можна зрабіць гэта цяпер. Хай Божанька дае вам радасці, здароўя вам усім, добра перажыць наступны тыдзень, каб быў мір у вашых сем'ях, у вашых сэрцах, у вашых душах, у вашых дамах і ў вашых працоўных калектывах, каб панавала атмасфера сяброўства, узаемнай павагі і любові. Прыміце, калі ласка, Божае благаслаўленне. Пан з вами. И с духом твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михале, Раши нас узмагання, будь нам обороною, супроть спокусов и пасток злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану и інших злых духов, якія на згубу душаў снують по свете. Аминь. и, дорогие, помолимся так само об ласце хвалы алтара для слуги Божьего Фабіяна, былого пробашча, так само, які нават стагоддзі таму назад быў пробашчам тут, у нашым горадзе. Фабіяне, наш чудотворца, став печені оборонца, нам шлях збавлення покажи, край наш от гріха бережи.
Божа, Ты прославляешь жыццёвы шлях выбраных слугаў Твоих, якія побожным евангельским жыццём и отданым служением поширали сирот братов и сестер познание имя Твоего святого, обвящаючи Слово Божие и уделяючи святые сакраменты. Одари лаской хвалы алтара слугу Твоего айца Фабияна, заступника Стаупецкого, який своею опекою допомагає нам зразумець знаки владарства небесного на землі и обороняє нас и нашу айчину от нападков злого духа. Праз Христа, Пана нашага. Амин. И мне застаецца толькі нагадаць, што падчас гэтай святой імшы маліліся за Ядвігу Русецкую, просили для яе ласки здоровья, просили заступництва Маці Божией и слуги Божьего айца Фабияна. Помолимся так само на конец уже нашей литургии, нашей сустрэчы до Маточки Божией за Ядвигу. Твоей обороне отдаемся. Святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усяляка злой пригоды выбавляй нас завсёды. Панна хвалебная и благословленная, о Пане наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария, ты королева ангелов, безгрешная, непереможная в змагании, снішаєш ти стародавнього змея, Тебе без конца доверяем, Тебе без конца доверяем, Тебе без конца доверяем. Мария, ты королева ангелов, безгрешная, непереможная в змагании, снішаєш ти стародавнього змея, Тебе без конца доверяем, Тебе без конца доверяем, Тебе без конца доверяем. Найсвятейший сакрамент, терпели за всю